З аднаго зярнятка малога вырастае магутны вяз. Колькі год яму жыць? Вельмі многа. 100 і 200 залежыць ад нас. Колькі год на яго верхавіне у гняздзе клекатаць буслам? Гэта самі мы ведаць павінны. Гэта ўсё падуладна нам. Колькі раз адлятаць ім у вырай і вяртацца дамоў у свой час? Усё залежыць ад нашай шчырай дабраты. І ці ёсць яна ў нас? Лес і рэчку і клёкат бусловы, чалавечую усмешку ўраз можна знішчыць адным толькі словам, што бяздумна вырвецца ў нас. Стогнуць пілы, скрыгочуць бульдозеры, наламана нямала дроў, і чарсцвее душа ад карозіі безадказных, бяздумных слоў. Іх не возьмеш назад, іх не вернеш. Камяком боль у горле засох. І ніколі не ўзыдзе зерне, што ўпала ў бясплодны пясок.